Замест навукі прамывання мазгоў лукашэнкаўскай ідэалогіяй, замест акадэмічнай супольнасці даносы і рэпрэсіі. Новая інфармацыя ад кіберпартызанаў пра сітуацыю ў галоўным універсітэце краіны. Тыя, хто менш можа кваліфікаваны, але ж больш ідэалагічна агрэсыўна, іх праціскиваюць по нейкім пасадам і даюць ім больш улады ў універсітэце. Паразы Шольца ды Макрона і ўзмацненне пазіцыяў правых папулістаў. Чаго чакаць ад новага парламенту Аб'яднанай Еўропы? Падведзём вынікі выбараў еўрадэпутатаў. Тая палітыка Еўропы, якая базуецца на санкцыях і на непрымальнасці ні Пуціна, ні Лукашэнкі, яна будзе заставацца. Падрывалі ў лесе пляшачкі з-пад йоду. КДБ і дзяржпрапаганда быццам бы выкрылі новых тэрарыстаў. Гэтым разам сярод школьнікаў. Направлено исключительно для одного зрителя, что мы работаем, все замечательно, что все под контролем, что бояться, переживать не стоит, но все равно наша работа, она важна, нужна, и мы должны продолжать делать то, что мы делаем. Трохпакаёвая кватэра ў Менску ў якасці падзякі за рэпрэсіі супраць выкладчыкаў. Кіберпартызаны ўзламалі ўнутраную сетку Беларускага дзяржаўнага універсітэту, ды распавялі шмат цікавага аб асобе рэктара галоўнага універсітэту краіны. Падрабязней Александр Дзегцяроў. Другая частка расследавання кіберпартызанаў пра Беларускі дзяржаўны універсітэт, а ў ім рэктар уладкоўвае асабістае жыццё са шматлікімі прыхільніцамі, не забываючы пра закулісныя інтрыгі. Андрэй Кароль сочыць за працаўнікамі і выжывае іх з пасадаў, нават тых, хто лаяльны рэжыму. ВУЗы находятся и должны функционировать в условиях диктатуры. А значит, внутри себя тоже начинает выстраивать вот эту вот вертикально подконтрольную систему управления. Да, и ни о какой там свободе слова, свободе мышления или еще чего-то речи внутри учебных заведений уже давно не идет. Як той, хто забяспечыў масавае звальненне выкладчыкаў пасля пратэстаў 2020-га, рэктар БДУ Андрэй Кароль падаў заяву на будаўніцтва трохпакаёвай кватэры ў Менску, але атрымаў адмову. Тады Кароль прыцягнуў на дапамогу тагачаснага міністра адукацыі Ігара Карпенку, які накіраваў ліст на імя Лукашэнкі. У БДУ праводзіцца паслядоўная кадравая палітыка, скіраваная на займанне пасадаў толькі асобамі, якія цалкам падзяляюць ідэалогію беларускай дзяржавы. З кастрычніка 2020 года з 21 асобай з выкладчыкаў і працаўнікоў скасаваныя працоўныя адносіны. 79 асобам дэманстратыўна скарочаныя тэрміны працоўнай дамовы, недапушчаныя на працу 57 асобаў. Пры гэтым сям'я рэктара складаецца з 2 чалавек. Але кіберпартызаны толькі за апошнія 4 гады далічылі ў караля як мінімум 7 прыхільніц і палюбоўніц. Падаюць фрагмент перапіскі з адной з іх. Арфаграфію і пунктуацыю захоўваем. В среду и четверг приедет няня. Надеюсь, все сложится, и я буду вся твоя. И я тебя целую. Пиши, как сможешь. Звучит обещающе. На працы ж у рэктара БДУ не ўсё так складна. Летась ён атрымаў загад ад адміністрацыі Лукашэнкі правесці апытанне сярод выкладчыкаў, якое ў тым ліку датычыла ацэнкі працы самого Андрэя Караля. Рэктар вырашыў зрабіць анкетаванне па-свойму. Ну вообще я в шоке реально от таких методов работы. Сейчас это наспех сколоченная анкета, и может быть ее бы и провести на очень малой выборке, подконтрольной. Як вынікае з расследавання кіберпартызанаў, Кароль пляце сапраўдныя закулісныя інтрыгі. Вось так рэктар кажа пра сваіх калегаў. Пускай подергается эта сволочь, иначе я его назвать не могу. Ну, полная гнида. Но надо просто-напросто четко взять, открыть папку и собирать на него более серьезный компромат, и потом его пинком под зад. У меня вопрос, а куда это смотрела Добровольская? В общем, но потом с нее надо, конечно же, очень серьезно спросить, и даже не спросить, а у меня уже решение созрело. Вот.
Летась дэканам факультэту журналістыкі прызначылі Алексея Бяляева. А праз некалькі дзён на імя рэктара Караля прыйшла скарга ад выкладчыкаў, дзе пазначана, што новы дэкан выпадковы чалавек, які краў публікацыі іншых аўтараў. Але Бяляеў дагэтуль узначальвае журфак. Тыя, хто менш можа кваліфікаваны, але ж больш ідэалагічна агрэсыўны, іх праціскиваюць по нейкім пасадам і даюць ім больш улады ў універсітэце. Глядзіце першую частку расследавання, а таксама новыя факты пра БДУ і яго рэктара на старонках кіберпартызанаў у Telegram і YouTube. Александр Дегтяроў, Белсат. 11 чэрвеня пачынаецца трохдзённы візіт Святланы Ціхановскай у ЗША. Абраная прэзідэнтка Беларусі выступіць у Кангрэсе з пытаннямі датычнымі беларускіх палітвязняў і правядзе сустрэчы ў Белым доме і ў дзяржаўным дэпартаменце. Старэйшы дарадца Святланы Ціхановскай падкрэсліў, што гэты візіт напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў у Злучаных Штатах мае надзвычайны кантэкст. Упершыню адбудуцца слуханні па пытанні палітвязняў, дзе выступіць Ціхановская, і зараз у Кангрэсе абмяркоўваюць акт дэмакратыі і ў ніжняй палаце прадстаўнікоў і ў верхняй палаце ў Сенаце. І нам важна, каб гэты акт дэмакратыі быў як можна хутчэй прыняты, таму што ён вызнае суб'ектнасць дэмакратычных сіл Беларусі. Ён абазначае незаконнасць пагаднення ў Лукашэнкі з Пуціным, ён абазначае падтрымку грамадзянскай супольнасці, незалежным медыям. Калі гэта ўсё стане законам, то нам будзе прасцей адвакатаваць, лабіяваць інтарэсы беларусаў. Важная таксама сустрэча ў Белым доме, ажно 3 сустрэчы ў Белым доме, гэта з дарадцамі па нацыянальнай бяспецы, гэта правая рука прэзідэнта Байдена, правая рука віцэ-прэзідэнта, гэта Майк Карпентер, які раней быў паслом ОБСЕ, а зараз кіруе дэпартаментам па Еўропе, каб сфармуляваць, якая павінна быць пазіцыя, які план супрацы з дэмакратычнай Беларусю. Польша вяртае буферную зону на мяжы з Беларусю. Адпаведнае рашэнне ўрад краіны прыняў сёння ў Беластоку падчас выязных паседжанняў Рады міністраў і Рады нацыянальнай бяспекі. Задачаю польскай дзяржавы ёсць ужыць усе магчымыя сродкі, каб мяжа была бяспечная. І гэта значыць, што мяжа не можа беспакарана перасякацца нелегальнымі мігрантамі і групамі, арганізаванымі беларускім і расійскім рэжымам. Гэтыя пагрозы датычаць і іншых краінаў, напрыклад, Нямецчыны ў кантэксце футбольнага еўра. Прэзідэнт Макрон таксама напярэдадні Алімпіяды штодня атрымлівае звесткі аб магчымых дыверсіях і сабатажы, рыхтаваных Расіяй падчас спартовых імпрэзаў. Глыбіня буфернай зоны складзе да 2 кіламетраў. Дату, з якой запрацуюць абмежавальныя захады, польскі прэм'ер паабяцаў агучыць неўзабаве. Таксама ўлады Польшы рыхтуюцца прыняць змены ў законы аб выкарыстанні на тэрыторыі краіны рэгулярнага войска і ў правілы ўжывання вайскоўцамі агнястрэльнай зброі. Нагадаю, для ўзмацнення мяжы сталі апошнія напады нелегальных мігрантаў на польскіх вайскоўцаў, што адбыліся ў канцы траўня. 6 чэрвеня адзін з памежнікаў, якога мігрант параніў нажом падчас спробы прарвацца ў Польшу, памёр у шпіталі. Мэтаю спробаў прарыву на беларуска-польскай мяжы можа быць перакідванне дыверсантаў і падрыхтоўка тэрактаў, зазначыў сёння польскі прэм'ер Дональд Туск. Паводле інфармацыі аб'яднання былых беларускіх сілавікоў «Байпол», прыкладна 20 ісламскіх баевікоў, маюць намер прабрацца ў заходнюю Еўропу якраз з беларускага кірунку, каб здзейсніць дыверсіі падчас чэмпіянату Еўропы па футболе ў Нямецчыне і на Алімпіядзе ў Францыі. Якраз калі Пуцін быў у Мінску, ён абгарворваў гэтую тэму з Лукашэнкай, перапраўку гэтых баевікоў. Яны все могуць атрымаць расійскія без праблем. Яны прыязджаюць усе на Маскву, а там далей мяжы няма Беларусі з Расіяй, і іх перапраўляюць праз тэрыторыю Беларусі. Ужо калі раней яны ехалі через Літву у асноўным, бо Літва самая такая неўзмацнёная мяжа, літоўская. Латвійская, она трохі далей, і яна невыгадна тым, што потым, калі трапіш у Латвію, трэба ехаць праз Літву знову праязджаць. Павялічваецца маршрут. А польскую мяжу вельмі рэдка выкарыстоўвалі раней, бо яна ўзмацнёна яшчэ часоў савецкіх. А цяпер, я лічу, яе выкарыстоўваць спецыяльна ў палітычных мэтах. Найчасцей мігрантаў перавозяць наземным транспартам.
Вось і міліцыі і памежнікам забаронена іх чапаць. І нават памежнікі паміж сабой цяпер размаўляюць, кажуць, раней мы лавілі мігрантаў, а цяпер мы займаемся арганізацыяй незаконнай міграцыі. Цяпер мы іх вывозім. Скрайні правыя набіраюць, але не перамагаюць. Аб'яднаная Еўропа падводзіць вынікі выбараў дэпутатаў. Змены ў Еўрапарламенце прывядуць не толькі да зменаў у палітыцы еўразвязу, але і да зменаў уладаў у асобных краінах. Працягне таму Ірына Дарафійчук. Выборы ў Еўрапарламент прайшлі ва ўсіх 27 краінах аб'яднанай Еўропы. Найбольш галасаванне паўплывала на сітуацыю ў Францыі. Пасля таго, як у галасаванні ў Еўрапарламент выйграла ультраправая кансерватыўная партыя «Нацыянальнае аб'яднанне» Марин Ле Пен, у краіне прайшлі акцыі пратэсту супраць правых, а прэзідэнт краіны Эмануэль Макрон абвясціў датэрміновыя нацыянальныя выбары ў заканадаўчыя органы ўлады. Гэта рашэнне сур'ёзнае і складанае, але гэта перш за ўсё акт даверу, упэўненасці ў вас, мае суграмадзяне, у здольнасці французскага народу зрабіць справядлівы выбар для сябе і для будучых пакаленняў. Гэты крок робіць будучы палітычны кірунак Еўропы менш пэўным, бо пройгрыш Макрона перадаў бы палітычную ўладу ў краіне правым. У нашым выпадку яны бачылі нашае набліжэнне, але не змаглі нас спыніць. Кансерватыўная партыя «Браты Італіі», прэм'ер-міністр краіны Джорджа Мелёні, ажно ў 4 разы палепшыла свой вынік у параўнанні з папярэднімі выбарамі. Ультраправыя партыі ўзмацнілі пазіцыі ў Аўстрыі і Нямецчыне. Так сацыял-дэмакраты Оляфа Шольца паказалі найгоршы вынік у гісторыі. Яны страцілі ў параўнанні з кансерватарамі, а таксама ультраправай альтэрнатывай для Нямецчыны, якая, між іншага, супрацоўнічае з рэжымам Лукашэнкі. Французска-нямецкія мотор, як яго кажуць, вось цягнік, лакаматыў, які вядзе ўвесь еўрапейскі звяз за сабой. Гэта і знешняя палітыка, гэта і абарона, гэта і бяспека, гэта і эканоміка. Вельмі такія незадавальняючыя рэзультаты. І таму зараз там цяпер шмат хаосу. Паводле папярэдніх падлікаў, правыя атрымаюць менш галасоў, чым прагназавалася, каля чвэрці. Найбуйнейшай жа палітычнай групай застанецца Еўрапейская народная партыя, якая можа атрымаць 185 мандатаў. Сотня дэпутатаў новаабраныя і тыя, хто не далучыўся да нейкіх групаў. Яны маюць час гэта зрабіць да 16 ліпеня, калі новы Еўрапарламент збярэцца на інаўгурацыйную сесію ў Страсбуры. Агулам у еўразвязе каля 370 мільёнаў выбарнікаў. На выбарах абралі 720 дэпутатаў. Гэты парламент не працуе з урадам і апазіцыяй. Ён працуе з большасцю. Мы бачым, што канструктыўны праеўрапейскі цэнтр вытрымаў. І менавіта гэты цэнтр, паводле прагнозаў, будзе абапірацца на еўрапейскі праект, з якім мы маем працаваць. Большасць палітычных сілаў, якія ўдзельнічаюць у выбарах, падтрымліваюць Украіну і выступаюць за жорсткую палітыку ў дачыненні Расіі. Напярэдадні выбараў спецслужбы шэрагу краінаў, у прыватнасці Чэхіі і Бельгіі, заявілі пра раскрыццё расійскай сеткі ўплыву на выбары ў Еўрапарламент. Сярод асноўных зменаў у палітыцы аб'яднанай Еўропы адмыслоўцы называюць змяншэнне цікавасці да экалогіі. Пытания, связанные с сельской господаркой, пытания с реформой сельской господарки, пытания, связанные с миграцией, пытания, связанные с войной и ввогуле так ширей, пытания, связанные с проблемой, то, что называется проблема понижения покупницкой здольности людей во всем европейским звязе. Стаўленне ж да беларускіх дэмакратычных сілаў у Еўропе не зменіцца, мяркуюць нашыя суразмоўцы. Тихановская застанецца прызнаным лідарам апазіцыі, але ніякіх новых планаў адносна Беларусі і будучыні Беларусі прынята не будзе. То бок падтрымка Еўропы застанецца сімвалічнай, а не будуць прыняты нейкія кардынальныя меры, каб пахітнуць рэжым Лукашэнкі і прывесці Беларусь да дэмакратычнай будучыні. Між іншага, у складзе Еўрапарламенту застаюцца сябры дэмакратычнай Беларусі з суседніх краінаў – Польшчы, Літвы і Латвіі. Ірына Дарафійчук, Белсат. Ударныя дроны збройных сілаў Украіны дабраліся да найноўшага расійскага знішчальніка, які месціўся далёка ад лініі фронту на аэрадроме ў Астраханскай вобласці. Чым важны Су-57, які, як мяркуецца, выведзены са строю, распавядзе Ян Федаровіч.
ГУР Украины паведамляе пра ліквідацыю расійскага знішчальніка 5-го пакалення Су-57. Это первый Су-57, который уничтожается в течение этой полномасштабной войны. Второй уникальный момент – это первый самолет, пускай даже условно, но 5-го поколения, который уничтожается не в воздухе, а на поверхности, на земле. Здарэнне адбылося на аэрадроме ў Ахтубінску Астраханскай вобласці. Гэта каля 600 кіламетраў ад лініі фронту. Расія афіцыйна факту знішчэння Су-57 не пацвярджае, аднак у Z-пабліках бурная рэакцыя. За кошт толькі аднаго гэтага Су-57 сховішчы ад БПЛА можна было пабудаваць усім самалётам аператыўна-тактычнай авіяцыі краіны. Зразумела, калі дарогою іх не красці і не раздаваць адкатаў. Украінскі беспілотнік вынес найноўшы знішчальнік Су-57 на аэрадроме ў Ахтубінску, Астраханская вобласць. Самалёт коштам пад $100 мільёнаў не быў ніяк абаронены. Ахтубинск – это государственный летно-испытательный центр Министерства обороны. И там производятся испытания всей боевой авиации России, опытной, серийной, модернизированной и всех видов вооружения. Там 700 километров полигонов туда в сторону Казахстана. Су-57 навінка расійскага ВПК. Кошт распрацоўкі праекту гэтага самалёта складае каля $10 мільярдаў. Выраб адной адзінкі каля 25 мільёнаў. Фармальна гэта знішчальнік 5-го пакалення або нябачны самалёт. Фармальна, бо Індыя, у супрацы з якой Расія стварала на аснове Су-57 і іншы нябачны самалёт з мэтай далейшай закупкі, у 2018 годзе выйшла з супольнага праекту. Сярод прычынаў называлі якраз неадпаведнасць Су-57 заявленным характеристикам. Была даже такая кампания по отказу от Су-57, по его развитию, поскольку целый ряд чиновников российских вдруг резко стали заявлять, что им не нужен Су-57, поскольку он не лучше Су-35, но намного дороже, поэтому лучше больше производить Су-35. Агулам Россия мае каля 15 Су-57. На боевым дежурстве усяго некалькі адзінак. Это такие войсковые испытания, скажем, в реальной войне. Близко их не подпускают к линии фронта. Вот это они там подходят за 150, может 200 километров на малых высотах пустили эту ракету и огородами туда, на Волгу, к себе в Ахтубинск. Страта Су-57 не адзіная непрыемная навіна для Масквы. Як справаздачца Sky News, украінскі самалёт упершыню атакаваў цэль на тэрыторыі Расіі. Пад удар трапіў камандны вузел у раёне Белгараду. Да таго ж, ЗСУ нанеслі удар ракетамі атакам з па Крыме. У выніку пацярпелі 2 комплексы С-300 і 4 радыёлакацыйныя станцыі. Ян Федарович, Белсат. Траіх школьнікаў абвінавацілі ў тэрарызме за ўзарванне бутэлечак з-пад ёду. Выбухі рабілі ў лесе, пацярпелых няма, але ўсё роўна аднаму з падлеткаў пагражае турма. Абставіны крымінальнай справы высвятляла Кацярына Гардзеева. Падтрымлівалі ісламскую дзяржаву, рыхтавалі тэракты і прытрымліваліся нацысцкай ідэалогіі. У гэтым вінавацяць падлеткаў, затрыманых у Магілёве і Віцебску. Самі ж дзеці кажуць, што ўзрывалі ў лесе сілочкі з-пад ёду. Просто нравилось что-то в лесу, например, взорвать, что-то. Просто увидеть взрыв, мне было интересно. Паводле сілавікоў, наводку на дзяцей дала адна з заходніх спецслужбаў. Маўляў, на указку украінскіх тэлеграм-каналаў падлеткі рабілі выбуховыя прылады. У тэлефонах арыштаваных знайшлі відэа такіх падрываў. Психологично, да, гиперактивные дети склонны на самой справе к зацікаўленасці у гэтых экстрэмальных таких видах, ну, скажем так, рухаў, да, ну, увогуле інтарэсаў, там, да, хобі, скажем так. Яны нічога не парушылі, яны не ўзарвалі ніякую пабудову, да, ніякую машыну, і нікога не напалі. Яны нешта там эксперыментавалі. Сілавікі расцанілі падлеткавае хуліганства як падрыхтоўку да тэрактаў, што рыхтавалі ў складзе арганізаванай групы. Агулам пад кантроль МУС трапіла больш за 10 юных грамадзянаў. По нашему мнению, по мнению Белпол, это такая страшилка режима, и фактически она носит вот такой профилактический характер. Возможно, это вообще такое вот постановочное видео с
профилактикой. То есть сейчас вся вертикаль начнет работать по профилактике такого рода деятельности среди детей, подростков. Гэта не першае затрыманне падлеткаў за апошні час. Паводле вясны на канец траўня ў краіне было яшчэ двое непаўналетніх зняволеных, якія таксама сталі фігурантамі крымінальнай справы аб тэрарызме. Раней яшчэ 4 так званых экстрэмістаў сустрэлі сваё 18-годдзе за кратамі. Людям, точнее, из системы, вот, самому режиму надо показать людям, что всем людям Беларуси, потому что вот мы тут за всем смотрим, все контролируем, и действительно есть опасность. И вот, видите, они не могут подобраться условно к взрослым людям, они через детей уже начинают заходить. Удакладняецца, што 2 затрыманым падлеткам не пагражае юрыдычны пераслед. Яны яшчэ не дасягнулі ўзросту крымінальнай адказнасці. Але гэты досвед усё роўна не пройдзе для іх бясследна. Гэта псіхалагічная траўма, да, і будзе некая кампенсацыя гэтай псіхалагічнай траўмы. Ну, канешне, гэта будуць і ўспаміны негатыўныя, гэта будзе некае застраванне, да? Застраванне, калі неяк затармажваецца развіццё чалавека. Калі ён трапляе ў некую стрэсавую сітуацыю, то ён як бы замірае арганізм на гэтай сітуацыі, і дальнейшае развіццё ідзе з цяжкасцямі. На іншага арыштаванага 10-класніка з Віцебску завялі крымінальную справу паводле 2 артыкулаў. Яму пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Кацярына Гардзеева, Белсад. Нясціплае свята. Стала вядома, у якую суму беларускім падаткаплатнікам абыдзецца афіцыйны дзень незалежнасці. Толькі ў сталіцы на святкаванне дзяржаўнага бюджэту паводле папярэдніх дадзеных выдаткаюць болей за 600 000 рублёў. Большая частка сумы пойдзе на выдаткі Менск-канцэрту. Яны выканаюць паслугі ў правядзенні піратэхнічнае шоу пад арыгінальнае суправаджэнне, а таксама зоймуцца матэрыяльна-тэхнічнай арганізацыяй імпрэзаў, прысвечаных Дню незалежнасці. Сёлетні парад чыноўнікі плануюць правесці з размахам. У святочным шэсці задзейнічаюць больш за 250 адзінак тэхнікі, у тым ліку 10 састарэлых расійскіх танкаў Т-34. Акрамя ваяўнічага металалому, беларусам пакажуць і аператыўна-тактычныя комплексы «Іскандер-М», якімі Расія больш за 2 гады атакуе Украіну.